люблю Тебе, мой Боже, люблю Тебе. Терра Марія, шляхом легіонера Марії. Хвала Ісусу Христу. Знову вітаємо вас, шановні наші слухачі і глядачі Радіо Марія Білорусь на землі Марії. Перед початком передачи вы чули такие слова «шляхом легіонера Марии». Это значит, что мы будем протягивать, шукать те шляхи, які вядуць нас у гэтую благословленную землю. І сёння у нас у студии Святлана Герасимович. Яна апавядзе вельмі цікавую, цудоўную гісторыю свайго жыцця. Панна Марыя – гэта таксама яшчэ пуцяводная зорка. І вось аднойчы яна сустрэла панну Марыю, которая стала для яе пуцяводнай зоркай, якая прывяла яе ў гэтую зямлю благословленную, дзе спеюць плады Божых вінаграднікаў, дзе супакой, радасць і мір. І яна ўжо ніколі не хоча згубіць гэтую зямлю, таму пасля таго, як натрапіла туды, яна шмат працуе на гэтай зямлі. І яна сёння раскажа нам пра гэту пуцяводную зорку, якую яна сустрэла. Ночи моей души, сярод океана безмежного, где штормы рвуть корабли, и хмары наводят жах, зазялая нам зорка путеводная, и я плыву, страчваючи страх. Бо там, где Мария, там любовь, там мой Избавитель, там мой дом, бо там, где Мария, там мой дом, там мой Избавитель, там мой дом. Мой шлях доверу я Табе, валадарка нябёсаў, каб разам з табою вайсці в землю абяцаную, дзе спеюць плады Божых вінаградніках, дзе ўсё жыве міласэрнасцю, бо там, дзе Марія, мой Избавитель, там мой дом. Хвала Ісусу Христу. Вітаю, шановні слухачі, шановні глядачі. Дякую за запрошення. Калі ласка. Насамрэч, вельмі прыемна гаварыць пра зямлю Марыі, але не менш прыемна слухаць. Сёння я буду слухаць. Ну, насамрэч, мой шлях да Марыі, ён быў такі складаны, бо у мяне было навяртанне дзесьці ў 13-14 годзе. Я прыйшла ў касцёл, прыйшла свядома, бо, скажем так,
Быў перыяд у маім жыцці, дзесьці ў дзяцінстве, юнацтве, дзесьці мне было 10-12 гадоў, прыкладна так. Калі я ўпершыню пазнаёмілася з Богам, гэта былі пратэстанты. І я выхоўвалася ў школе пратэстанцкай, для дзяцей. І так здарылася, што ў сям'і маіх бацькоў назрэў крызіс, які потым адбіўся на нас, дзецях. І падчас гэтага крызісу, калі адбываліся розныя непрыемныя сітуацыі, я сказала Богу, што як такое можа быць, што такое адбываецца. Я проста-напросто сказала, што ўсё, то бок я у цябе не веру, я пайду сваім шляхом. І то бок я цалкам, можна сказаць так, паругалась з Богам. І прайшло пэўная колькасць гадоў маіх пошукаў сябе, ці можа пошукаў Бога, што можа быць адно і тое ж. І ў адзін момант, калі ўжо так у маім жыцці ўсё ламалася, усе сферы жыцця, і калі ўжо так было зусім сумна на душы, ці наогул варта жыць, я, як апошні такі момант, сказала Богу, так, я ехала ў машыне тады, я памятаю, і я сказала: добра, Божа, давай зараз з табой паспрабуем. Што мне рабіць? То бок я ўжо была ў тым стане духоўным, калі я склала ўсё, што ўсе мае веды, усе мае пазнанні, каб проста даверыцца таму, хто можа мяне вывесці з той сітуацыі з жыцця майго. Я гатова была не кагосьці слухаць. І чамусьці вось у мяне такая прамова ў сэрцы адбылася. І я пасля таго, як я сказала, што так, добра, Божа, давай тады ўжо з табой паспрабуем. І я задала таксама пытанне, што трэба рабіць. І пан Бог мне адказаў адразу: едзь у чырвоны касцёл. Для мяне гэта... Я не стала спрачацца, я развярнулася на бліжэйшым светафоры і паехала ў чырвоны касцёл. Для мяне, наогул, католікі, гэта было незнаёмая сфера, бо ахрышаная я была ў праваслаўі, а выхоўвалі мяне пратэстанты. То бок прывялі да Бога, і некае разуменне ў мяне было пра Бога, пра Езуса. А Бог сказаў: едзь у чырвоны касцёл. І так я прыехала туды. І калі я туды ўвайшла, я не памятаю, ці гэта быў звычайны дзень, ці гэта, можа, якая нядзеля была, ці што. То бок там была вячэрняя імша, гэта я ўжо зараз так разумею. І я бачыла гэту чаргу людзей, якія станавіліся на калені, каб прымаць камунію. І ў мяне першая думка, калі я зайшла, убачыла гэта, што мне гэта патрэбна. Мне патрэбна камунія, што гэта мяне ацэліць. І я стала таксама ў чаргу гэтых людзей на калені, то бок я падумала, што мне гэта зараз патрэбна. І я паслухаю, што яны там кажуць, бо я ў кіно бачыла нешта такога плана. І я прыму камунію, то бок, бо мне трэба гэта. І вось я стаю ў гэтай чарзе, там апошняя, можна сказаць, каля дзвярэй амаль на выхадзе. І ксёндз набліжаецца да міністрантам. І я чую унутры ў сабе голас: ты яшчэ не вартая, ты не можаш гэта прымаць, то бок пазней. І я у лаўкі, ксёндз так паглядзеў, што тут чалавек стаяў на камунію прымаць, і тут раптам ён пахіснуўся назад. Вось, і тады я зразумела, што трэба ісці, трэба нешта рабіць. То есть я прыйшла, я пайшла ў сакрыстыю потым і сказала, што мне трэба хрысціцца ў каталікі. Там была такая складаная гісторыя, то есть аказалася, што мне не патрэбна было хрысціцца, што там толькі трэба было прайсці там пэўныя заняткі.
і потым прачытаць малітву веру ў Бога і у прысутнасці ксяндза прыняць каталіцтва. Это быў мой свядомы выбар. Меня тады сказалі, пачакайце там, каб дамовіцца на гэтай заняткі. Вось я прыйшла у кабінет, дзе сидзела катэхетка, і першае, што я ўбачыла, гэта вот эти блакітныя дзіцячыя бібліі, бо менавіта такія нам пратэстанты раздавалі, калі я была у дзяцінстве, вось гэта памятаю. І там акурат разважалі над Божым словам. І я сидзела, я памятала, што я ж магу зараз это ўсё расказаць, бо я ж гэта ўсё ведаю. То бок, для мяне гэта было, як я трапіла вось кудысьці дамой. І я сядзела на гэтым стульчыку, там дзіцячы нейкі стульчык сядзеў, я на ім сидзела. І я так і не ўстала з яго, бо я зразумела, што я апынулася дзесьці дома. І вось з гэтага пачаўся мой такі шлях. Я такімі 7-мільнымі шагамі, можна сказаць, пачынала ўжо гэта ўсё пазнаваць, і мне хацелася навярстаць вось гэты шлях, асабліва калі я ўжо зразумела з камуніяй тэму. Амаль кожны дзень там старалась хадзіць, каб навярстаць гэты упушчаны час, што вось мяне не прымала камунію столькі гадоў. І ведаеце, пасля першай споведзі, як мы кажам, генеральная першая споведь, да якой гатовілася, рыхтавалася, у мяне адбылося фізічнае ацаленне. Фізічнае ацаленне спіны. Я спачатку думала, што гэта такая эйфарыя, ведаеце, там вось там з мяне там грахі там мне прабачаны, гэтак далей. І я думала, што это эйфарія, што гэта пройдзе. І прайшоў там тыдзень, 2, месяц, паўгода, і мне спіна не баліт, і па сённяшні дзень не баліт. І я зразумела, што пан Бог мне даў такой цуд ацалення. Так шмат кажу. Вось. І аднойчы мне на споведзі чарговай ксёндз сказаў пра Марыю. Я не памятаю ўжо, пра што там была споведь, у тым сэнсе, якая тэма, але ж ён сказаў, што вось паспрабуйце наблізіцца да Марыі, бо яна маці, і вось для вашага жыцця гэта будзе, можа, такое ацаленне, гэта будзе такі цуд. І сапраўды так здарылася, гэта дзесьці супала з тым перыядам, калі вось брат Уладзімір рыхтаваў пілігрымку ў Меджугор'е, і я тады знаходзілася на такім на скрыжаваннях дарог свайго жыцця. І я спачатку, я так адмовілася, што там грошаў няма, ці што паехаць. А потым ён сказаў, цябе кліча Марыя. Я такая думаю, ага, пайшла домой. І потым, так думаю, сапраўды нехта кліча. І я такая думаю, вау, не памятаю, вось гэта ж моя гісторыя, таму я памятаю. Я б сказаў так, я дакладна гэта бачу, што ей патрэбна твоя дапамога. Можа так. Я так адчула, што вось ты мне сказаў, што яна мяне кліча, і я прям думаю, што напэўна кліча. І сэнс у тым, што мы пачалі рыхтаваць гэтую пілігрымку, я яшчэ не ведала, ці я паеду ў яе. Але ж так здарылася, пан Бог пакіраваў, што у мяне знайшліся сродкі, акурат вось там выканала апределенную працу, і у мяне атрымалася паехаць, хаця вось, па сутнасці, калі казаць, што я туды паехала, амаль без грошаў, то бок з сабой я маю на ўвазе. І, ведаеце, насамрэч гэтая пілігрымка, яна змяніла ўсё маё жыццё пасля гэтага, таму што там ёсць такая гара аб'яўленняў, дзе аб'яўлялася спачатку Маці Божая, і заўсёды там ідзе малітва падчас аб'яўленняў. І туды вось шмат людзей, бо мы тады былі, перад гэтым быў Младзі фэста, там вельмі шмат было пілігрымаў з розных краін, там, не ведаю, 100 000, можа, менш трохі. Карацей кажучы, так вельмі шчыльна людзей было побач. І мы падняліся на гэтую гару аб'яўленняў, і я памятаю, што ў мяне была такая візія, я не ведаю, як гэта сказаць. Я проста сидзела на гэтай гары, побач не было нікаго, то бок гэта пустая гара. Насамрэч там былі людзі, але я бачыла, што гэта пустая гара. І такія сонечныя прамяні, такія цёплыя, яны спадаюць на мяне. І я вось у гэтых промнях я адчула такую
невымоўную любоў. І вось гэты стан, мне не хацелася яго пакідаць, гэты стан. І потым у нейкі момант там хтосьці загаварыў моцна побач, і я як бы так прачнулася з гэтай візіі, як бы так мовіць. І канешне, там былі рэкалекцыі і ўсе рэчы, што суправаджалі гэты фестываль, і музыка, і малітвы шмат. Але для сябе вось я толькі ў гэтым годзе, чамусьці не ведаю, чаму ў гэтым годзе пачала так аналізаваць для сябе, што адбылося ў Меджугор'і. І для сябе я зразумела зараз толькі на працягу гадоў, што ў Меджугор'і я змагла прабачыць сябе. Гэта было вельмі важна, таму што калі я прабачыла сябе, я дазволіла Богу, Божай ласцы, дзейнічаць у маім жыцці. І з таго часу ў маім жыцці пачаліся благаславенствы ва ўсіх сферах майго жыцця. Вось і таксама, складана сказаць, ці гэта, ці не гэта, бо такая формула. Таксама я малілась за мужа, калі я ехала ў Меджугор'е, але таксама гэта была пампейская навена. Вось і буквально праз вельмі кароткі час я сустрэла свайго любімага мужа. І я вельмі удзячная Богу, што менавіта ён стаў маім мужам. Таму што мы малюем для сябе нейкі шлях, а вось гэты шлях быў давераны Богам, і я упэўнена, што Пан Бог мне даў лепшае нават, чым я сабе ўяўляла. У сэнсе, калі казаць, сям'я. І для мяне вось пазнанне Меджугор'я пачало адкрывацца, чаму я кажу, ў гэтым годзе. Можа, таму што я у мінулым годзе таксама ў гэтым там ёсць такі момант, калі за 9 дзён да даты вось аб'яўлення першага Маці Божай кожны год чытаецца навена да Маці Божай. І вось там на гары пад Бардо людзі збіраюцца, это онлайн-трансляцыя ідзе, і таксама вось маліцца. Мы молімся, людзі моляцца, там збіраюцца. Вось мы таксама маліліся, далучаліся онлайн да гэтай малітвы. І можа пасля гэтага мне пачалі вось нейкія рэчы, таксама мне захацелася даследаваць. І для сябе тое, што мяне здзівіла, па-першае, мяне здзівіла тое, што калі Маці Божа аб'явілася дзецям, а іх узрост быў прыкладна там 16-15 гадоў, самому меншаму было 10, яна ім сказала, калі яны спыталіся, чаму ты вось да нас прыйшла, яна ім сказала: я хачу змяніць царкву, то бок касцёл, праз вас. Яны тады задаваліся пытаннем, што як гэта праз нас, мы ж дзеці, што мы можам. Вось, і сапраўды, усё, што яны рабілі, гэта слухалі тое, што яна казала, каб яны вось выконвалі у сэнсе і пасланняў. І калі чытаць гісторыю Меджугор'я і гэтых дзяцей, это была камуністычная страна, і камуністы пераследавалі менавіта дзяцей, іх сем'і, каб яны адракліся ад той, што бачылі Багародзіцу. І наколькі ў іх хапала моцы, сіл, вось гэтага даўлення, не здацца, бо іх і на допыты там, і не дазвалялі ім там нават адукацыю атрымліваць, то бок пасля школы вы нікуды не паступіце і гэтак далей. Там было вельмі, вельмі шмат ціску на гэтых людзей. І вось яны гэта ўсё вытрымалі. І сёння ім ўжо там гадоў 60, 10 там плюс-мінус. І яны трываюць вось гэтыя аб'яўленні. І калі вот так паглядзець з пункту гледжання часу, то сапраўды вельмі шмат людзей пабывала ў Меджугор'і, шмат людзей памяняла сваё жыццё, шмат навяртанняў, шмат ацаленняў, шмат пакліканняў да манаскага і святарскага жыцця. І вось гэта таксама ўсё мяняе вось гэтая любоў, змяняе касцёл.
Яшчэ што мяне здзівіла, тое, што Маці Божая сказала, што я хачу вас наблізіць, каб то бок, каб малітва вашая была асэнсаваная, каб яна была не проста там адгаворванню ружанца, а каб яна была асэнсаваная ў сэнсе асабістых адносінаў з Богам. Вось гэта вельмі важна. І, канешне, яна увесь час заклікае маліцца, маліцца, маліцца. І там ёсць такі візіянер Іван. Ён як-то сказаў, што яго сябра там дзесьці з Амерыкі, калі вось там пачынаюцца аб'яўленні, то есть ён кажа, пайшлі там на аб'яўленне, а той сябра, што там табе Багародзіца скажа, і зноў маліцца, маліцца, маліцца. Дык Іван такі адказ даў вельмі такі мудры. Ён сказаў, калі Багародзіца не можа нас заставіць нешта зрабіць, да? Але інтэнцыя Бога праз гэта, каб мы, можна сказаць, у паследні вагон увайшлі, таму што мы жывём у такія предапакаліптычныя ўжо гады. І яна заклікае нас да навяртання. Гэта 5 камянёў, да? То бок малітва на ружанцы, гэта споведь, гэта ўдзел у Еўхарыстыі, гэта чытанне Божага Слова, опять же, набліжэнне да Бога праз пазнанне яго асобы і пост. І вось гэтыя рэчы, то бок яна амаль заўсёды гэта там пераплятаецца, паўтараецца ў пасланнях, і Іван кажа, калі вось ты выконваеш усё гэта, ён да сябра свайго кажа, калі ты 4 ружанцы на дзень молішся, калі ты пасцішся на хлебе на вадзе ў пятніцу і ў сераду, калі ты спавядаешся там хаця б раз у месяц, калі заўсёды прымаеш святую камунію на дарацыях, калі кожны дзень чытаеш Божае Слова, разважаеш над ім, то тады так, можна ўжо не прыслухоўвацца да Маці Божай і, у прынцыпе, ты выконваеш гэта ўсё. Але калі ты яшчэ нават не прыступіў да гэтага, то гэты заклік маліцца, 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 ён яшчэ для цябе ўсё ж такі актуальны. І наконт сабе я таксама разумею, што гэты заклік для мяне актуальны, бо я не выконваю пакуль што ўсе гэтыя рэчы, але імкнуся па меры сваіх сілаў, скажам так. Вось. І яшчэ цікавы факт, таксама то, што мяне ўразіла, і для мяне гэта таксама быў такі відавочны знак. Пра важнасць Меджугор'я — гэта калі Мір'яна, візіянерка, яна ездзіла ў Ватыкан, у яе не было запланавана сустрэча з папам Іанам Паўлам II, але ён, калі яе пабачыў, калі яму сказалі, што гэта вось з Меджугор'я, ён папрасіў, каб сустрэцца з ёй. І вось калі яна паехала туды, ён пачаў з ёй, пачаў пытацца ў яе, а як гэта, калі вось Маці Божая прыходзіць, то есть пытацца ў такія вось рэчы. І яна сказала, апісала ёй і сказала, што я вельмі сумую, калі ўжо заканчваецца гэтая сустрэча, мне хочацца застацца там у гэтым стане. І Іан Павел II сказаў, што беражыце Меджугор'е, што гэта надзея для касцёла. І тады Мір'яна, яна сказала, што для мяне гэта быў таксама такі знак маёй адказнасці таксама, што што вось папа так адносіцца. Яна запрасіла яго ў Меджугор'е, але ён сказаў, што пакуль я папа, я б ужо, каб не быў папай, то давно б уже прыехаў, бо так як пасада папы, яна абязуе там нейкі пратакол, скажам так, выконваць. І вядома таксама, што ён перадаў ёй туфлі свае, каб у Меджугор'е, што вось хоць туфлі яго там пабываюць. І таксама было такое дзесьці сведчанне, я чытала, што чаму папа так адрэагаваў на Меджугор'е, таму што гэта былі пачатак 80-х гадоў, калі ў яго была малітва, было шмат такой неспакойнасці ў усходняй Еўропе, ізноў жа камунізм, і ён тада ўзмаліўся да Маці Божай,
што дапамажы, прыйдзі зноў на зямлю, дапамажы мне. І вось калі пачаліся аб'яўленні ў Меджугор'і, ён вот так, ну, з цеплатой, што гэта вось пачута была яго малітва. І таму вось для мяне гэта таксама такі знак, бо я вельмі люблю таксама Яна Паўла II і чытаю, ну, яго і біяграфію так ведаю, так падрабязна, і чытаю яго кнігі таксама. І вось для мяне гэты напрамак стаў тым, што патрэбна гэтыя пасланні Багародзіцы даносіць, не толькі самім пра гэта ведаць, а таксама, бо пасланні яны па сутнасці вяртаюць нас да тых практыкаванняў, якія вядуць нас блізка да Бога, блізка да Езуса. То бок, яшчэ раз нагадаю, гэта малітва сэрцам, то бок не адгаворванне, а малітва сэрцам з поўным удзелам свядомасці, падсвядомасці ўсяго, што ў нас ёсць у думках. Гэта споведь, гэта Еўхарыстыя, гэта Божае Слова і пост. Вось, ну, яшчэ што мне пра Меджугор'е, вось тое, што для мяне таксама ёсць такім, можна сказаць, паказчыкам. Ян Павел II пра гэта казаў, і у Меджугор'і Маці Божа апошнім часам таксама кажа, што сатана атакуе сем'і. І што Ян Павел II казаў, што сям'я пад пагрозай. І калі мы ў 80-тыя гады яшчэ не бачылі гэта такой яўнай тэндэнцыі, то сёння мы гэта бачым так відавочна. І таму там многіх людзей здзіўлялі, што вось, ну, ты візіянеры, што яны не сталі манахамі, монахінямі. Вось. А я думаю, што гэтым таксама провід Божы, бо ўсе яны сталі сямейнымі людзьмі, некаторыя з іх мнагадзетныя бацькі. І таму я думаю, што ў гэтым таксама провід Божы паказаць прыклад і паказаць, ну, што адбываецца. Я магу шмат гаварыць, насамрэч. Мы можам шмат слухаць, але эфір абмежаваны. Вось. Шаноўныя гледачы, зараз да вас звяртаюся. Вось пуцяводная зорка зараз праз Святлану засяродзіла нас, так сфокусіравала на шлях пазнання Бога. Гэта вельмі цудоўны, файны шлях, файная справа такая. Бог праз прарока Осію кажа такія словы: «Не ахвяры, а міласці прашу, не ўсеспалення, а пазнання Бога. Бо нішто не нараджае ў сэрцах любоў да Бога і да бліжняга, як шлях пазнання Бога». І яна казала пра асабістыя адносіны з Богам. Ласка, калі вы згодны з гэтым, напішыце каментарый на гэтую тэму. Было б цікава паслухаць вашыя думкі, каб не спыняцца на гэтым шляху і рабіць нам нашы наступныя выпускі вось у гэтым ключы. Ну, праз Святлану зараз сказала Маці Божая, таму што, ведаеце, я так, маё вуха злавіла такое цудоўнае слово беларускае сэрцам. Пра Святлану яна гучала па-харвацку, сэрцэм. Вось, як быццам гэта з Меджугор'я быў голас. Па дарозе ў Меджугор'е пілігрымы ў аўтобусе пачулі вельмі цудоўны спеў. Гэты спеў быў пра Маці Божую, і ў Святланы ён нарадзіўся якраз перад пілігрымкай. Але гэта быў спеў не колькі пра Маці Божую, пра якую мы ведаем, гэта быў спеў пра маму. І гэты спеў, ён вельмі кранальны. І мы былі б вельмі рады паслухаць яго зараз у выкананні Святланы. О, мама, мама, маці моя, пачуй жа голас заблуканага дзіця. Як крочу, я імкнуся да цябе,
У пілігримцы адшукаць хачу сябе, мае недасканаласці прабач. Пачуй маёй душы раскаянне і плач, мяне з пяшотай, мама, абдымі сваёй любоўю, о Марыя, агарні. Як паветра патрэбна мне любоў твая, о Марыя, Марыя, мама моя, як вады прагну я дабрыні тваёй, о Марыя, Марыя, будзь мамай маёй. О мама, мама, маці моя, зверні свой позірк на гаротнае дзіця маё, параненае сэрца ўдар прымі, і ў ім сапраўднае жыццё ты ажыві. Ты сэрцам Езуса мяне яднай, праз навяртанне браму неба адчыняй, дазволь мне быць уласнасцю тваёй, дзе мора міласэрнасці і супакой. Як паветра патрэбна мне любоў твая, о Марыя, Марыя, мама моя, як вады прагну я дабрыні тваёй, о Марыя, Марыя, будзь мамай маёй. Дзякуй вялікі. На шляху да Бога я ў сваім жыцці сустракаў шмат людзей з параненымі сэрцамі. І вельмі часта гэта былі дзеці Бога, которые не спазналі айцоўскай любві ў сваім жыцці. А таксама многія не спазналі мацярынскай любові. Таму, калі нехта мае такія траўмы жыццёвыя, то не бойцеся, можна з усім сэрцам, з усёй душою прыйсці да Марыю, і яна назаўсёды вылечыць гэтыя раны. І яна праз гэта дае нам новае жыццё. Менавіта Марыя дапамагае нам здабыць новае жыццё. Многія гэта заўважаюць і пускаюць сваё жыццё Марыю, яна пачынае дзейнічаць у жыцці, становіцца часткай жыцця, становіцца памочніцай. Вось. Многія людзі гэтага не заўважаюць і не ведаюць Марыі. І сустракаюцца такія, которые нават і не хочуць пра яе слухаць. Але без Марыі не было б новага жыцця. 4000 гадоў Святы Дух чакаў сваю абранніцу. І, як піша святы Людовік де Монфор, што калі наступіў гэты момант, і ён сышоў на панну Марыю, гэта стала пачаткам новага жыцця для ўсіх людзей. З гэтага моманту на зямлю прыйшоў, целавіўся Сын Бога, Езус Христос. І мы ў мінулы раз сказалі пра тое, што Святы Дух шукае ў душы кожнага з нас Найсвяцейшую Панну Марыю, бо Ён хоча ў нас уцелаўляцца. Калі наша душа належыць ёй, калі мы знайшлі сілы, знайшлі разуменне, а раптам калі і не разумелі гэтай таямніцы, а знайшлі ў сабе рашучасць зрабіць гэты крок, прысвяціць сябе Марыі, бо з гэтага моманту Святы Дух находзіць сваю абранніцу ў душы чалавека і ва ўсёй поўні уцелаўляецца ў ёй. І чалавек перамяняецца ў вобраз Сына Божага Езуса Хрыста. Святы Людовік де Монфор піша: гэты шлях, абраны асобамі Найсвяцейшай Троіцы,
ва ўцелавенні і прышэсці Езуса будзе нязменным ва ўсе дні, аж да канца свету. Ён нябачна дзейнічае такім шляхам у святым касцёле, і так будзе да сканчэння ўсіх вякоў, аж да другога прышэсця Езуса Хрыста. Гэта шлях, калі Бог дае нам новае жыццё. І вялікім удзельнікам, нават найважнейшым удзельнікам гэтага перамянення з'яўляецца Найсвяцейшая Панна Марыя. Вось. Таму, як пацверджанне вось гэтай праўды, Святлана таксама напісала такі спеў. Яна прысвяціла Маці Божай. Калісьці было. І назвала яго «Новае жыццё». Гэта быў час, калі мы наведавалі Уселюб, дзе прысутнічае Маці Божага новага жыцця і таксама перамяняе многім жыццём. О, Мария, возьми мои радости, мои немочи, все мое твое разгони, хмары горечи, хмары темные, и дай мне новое життя. Огорни мяне сваёй любов'ю назавжди, ператвори мяне у семя миру, супокой в себе, здобыть допоможи, бо толькі ён дае любов і силу. О, Марія, зраби мяне кветкаю, той, што ў цішыні славіць Творцу свайго, прыгажосць сэрца чыстага, сэрца вернага, вядзе да Бога майго. Агарні мяне сваёй любов'ю назаўжды, ператвары мяне у семя миру, супокой в себе, здобыть допоможи, бо толькі ён дае любов і силу. О, Мария, покорой змацнённая, волю Божую прымаць так навучи, ведаю, што ў лагоднасці тваёй вернасці ад новага жыцця ключы. Агарні мяне сваёй любов'ю назаўжды, ператвары мяне у семя миру, супокой в себе, здобыть допоможи, бо толькі ён дае любов і силу. Агарні мяне сваёй любов'ю назаўжды, ператвары мяне у семя миру, супокой в себе, здобыть допоможи, бо толькі ён дае любов і силу. Я хочу сказать еще такую рэч, что першае пасланне Багародзіцы ў Меджугор'е, яно гучала так: мир, мир, мир павінен усталявацца не толькі паміж Богам і людзьмі, але і паміж людзьмі. І ось мне зараз падчас спеву успомніліся усе гэтыя першыя моманты ў Меджугор'і, як адбывалася навяртанне цэлай парафіі. Калі суседзі, якія адзін з адным не размаўлялі, яны прымірыліся на, можна сказаць, падчас адной імшы, яны
вось настолькі там Божая ласка ўздзейнічала, што людзі пачалі мірыць там не толькі там у Інжугор'і, там суседнія вёскі і так далей. Яшчэ што мяне здзівіла, што назіралася вось, што людзі перасталі брыдкасловіць. То бок проста агульна перасталі. То есть усе пачалі гаварыць без брыдкаслов'я. І моладзь, ну, мы ведаем, як моладзь бывае розная, і па-рознаму сябе нясе, і так далей. І што моладзь, яна стала болей такая сціплая, перайшла на малітву, можна сказаць, ад усіх гулянак і выцякаючых з гэтага момантаў. І адбывалася такое вось навяртанне міру і супакою. І тое, што для мяне стала зразумела, што калі мы вось гэтым пасланнямі пачынаем жыць, Пан Бог дае такую ласку час ад часу адчуць такі супакой. І гэты супакой Божы, не наш супакой, не проста супакой, а менавіта Божы супакой. Гэта вельмі розныя рэчы. Пан Бог аднойчы мне пару гадоў таму была такая сітуацыя, у якой Пан Бог мне даў такі дар, ласку адчуць гэты сапраўдны ягоны супакой. Калі у сітуацыі, калі ты сярод ваўкоў, і ты твае звычайныя прывычкі іншыя, то бок ты рэагуеш моментальна на нейкія там абіды і гэтак далей. Але мяне здзіўляла больш мой стан, таму што на мяне сапраўды зашоў такі супакой, што нават нейкія правакацыі мяне не турбавалі, што я проста знаходзілася ў гэтым супакоі. І я пасля было неважна, што адбывалася навокал. І калі я вось пра гэта камусьці расказвала, то я больш звяртала ўвагу, што вось такі супакой быў, што гэта не ўласціва мне, маёй прыродзе. Нават. І я зразумела таксама, што Маці Божая ўсіх нас хоча давесці вось да такога супакою, бо пры такім стане я сапраўды зразумела, як людзі ідуць на смерць з усмешкай за Хрыста. Таму што Пан Бог дае вось гэтую моц. І я думаю, што Панна Марыя, калі каля крыжа стаяла, вось яна таксама дзесьці прыблізна вось такія вось рэчы адбываліся. І таму вось яна хоча нас наблізіць да гэтага супакою, каб Божы супакой запанаваў у нашых сэрцах, потым у нашых сем'ях, потым у нашай краіне і ва ўсім свеце. І таму ўсе малітвы, якія здзяйсняюцца ў Меджугор'і, яны здзяйсняюцца менавіта ў гэтых інтэнцыях. Бог вельмі часта дзейнічае ў чалавечым жыцці патаемна. Толькі праз пэўны час чалавек пачынае заўважаць яго дзейнасць, раскрываць яго планы і умацоўвацца ў наследаванні за ім. Вось. І вось неяк так склалася, што мы са Святланай праводзім ружанцы ў інтэнцыі супакою, аб якіх прасіла Маці Божая ў Меджугор'і. Гэта складвалася неяк само сабой, потом пайшло разуменне, што гэта яна ўсё пабудавала у катэдральным касцёле ў Мінскім, пасля вечарняй імшы па панядзелках. Вось. Мы стараемся стварыць там атмасферу Меджугор'я. І гэты ружанцы ахвяруем інтэнцыі супакою, інтэнцыі міру на зямлі. Толькі што Святлана спявала пра семя міру, каб мы сталі гэтым семенем міру. Але, як яна казала, што гэты супакой павінен стаць проста такой скалой, сцяной, незыблемай, холоднай, которую б ніхто не парушаў. Вось. І сапраўды, менавіта гэтага хоча Маці Божая, каб вось гэтых сямян, якія мы сеялі, в першую чаргу у нас, гэты мір пасяліўся, і ён стаў крыніцай і натхненнем для супакою ў іншых душах. Для мяне сёння вельмі каштоўны дзень. Сёння ўспамін святога Максіміяна Марыя Кольба, і шмат-шмат гадоў таму назад я прысвяціў сябе на свяцейшай пані Марыі 14 жніўня, склаўшы легіянерскую прысягу. Вось. Максіміяна Марыя Кольба
называюць шалёнцам Марыі. Я заўважыў, што у мяне тоже ёсць такія тараканы ў галаве, што таксама, ведаеце, гэта прысвячэнне, оно вымагае аднаго — зрабіць як мага больш для таго, каб свет стаў лепшым, каб людзі пазналі Бога, полюбілі Бога. Бо калі ты для сябе адкрыў гэту радасць, гэтае шчасце, спаткаць у сваім жыцці Бога, паверыць у Яго, полюбіць Яго, то адзінае прагненне тобой рухае гэта, каб і астатнія гэта зрабілі. То есть мы павінны быць сведкамі Езуса Хрыста. І вось лепш за ўсё навяртае на гэты шлях прысвячэнне сябе Марыі, прысяга. Прысяга каралеве Беларусі. Чым больш людзей складзе такую прысягу, чым больш людзей у нашай краіне будуць належаць Марыі, паверце мне, наша краіна можа адно імгненне ператварыцца ў зямлю Марыі. Таму прысяга. Так, я хачу яшчэ дадаць, што сапраўды гэтае прысвячэнне адбылося і ў маім жыцці, адбылося менавіта пасля меджугорскай гэтай паездкі нашай. Бо я ўбачыла, што святар, які ездзіў з намі, отец Віталій, ён прысвяціў сябе, ён распавёў пра гэтае прысвячэнне. Я адразу зразумела, што гэта тое, што мне патрэбна тут і зараз. І пасля таксама з'явіўся гэты спеў, бо я, Вова, забыў сказаць, што я адношуся так у нейкім сэнсе да легіёна Марыі, то бок я легіянер, як там кажуць, неактыўны. Дапаможны, але мне здаецца, што ў нейкім сэнсе ўсё-такі ж я актыўны. Вот, да, там такіх яшчэ пашукаць трэба дапаможных. Ну, у тым сэнсе, што мы нешта робім, так, яно не ўпісваецца ў рамкі таго, што прапісана ў легіёне, але я так думаю, што праз музыку, праз спеў, праз гэтую атмасферу і дакрананне да сэрца чалавека мы таксама евангелізіруем, змяняем, дапамагаем стварыць тое, праз што Бог можа дзейнічаць. І вось гэтая прысяга, яна, таксама ўжо шмат гадоў гэтаму спеву, але, вось ён такі натхняльны і заахвочваю, можа, таксама падумаць над гэтым. Гукам горна твой заклік, Марыя, дасягае глыбінь нашых душ. Мы табе нашыя сэрцы адкрыем, ты сумленне у іх узваруш. Прыйдзі нам, маці, на дапамогу, струшыць зло ў нас саміх навучы, і каб мы шчыра служыць маглі Богу і Яго волю прымаць в сваім жыцці. О, маці Бога, каралева Беларусі, яднай нашыя сэрцы, дай нам ласку любіць, каб мы братняй любоўю і моцнай верай прысягнулі табе, каб наш край бараніць. Ты прыйдзі ў нашыя сем'і, Марыя, запаліў нас агонь дабрыні, і ў святле навяртання і міру міласэрнасць сваю нам з'яві. Прыйдзі нам, маці, на дапамогу, струшыць зло ў нас саміх навучы, і каб мы шчыра служыць маглі Богу і Яго волю прымаць в сваім жыцці. О, маці Бога, каралева Беларусі,
нашее сердце, дай нам ласку любить, каб мы, братня, любовью и моцной верой присягнули тебе, каб наш край боронить. О, Маті Бога, королева Беларуси, ядной наше сердце, дай нам ласку любить, каб мы, братня, любовью и моцной верой присягнули тебе, каб наш край боронить. Ось мне здаецца, што калі мы будзем трываць у міры, супакоі у сваім сэрцы, калі ў нас у сем'ях усё будзе добра, калі ў нас у краіне ўсё будзе добра, будзе добра і ў свеце. І вось мне здаецца, што гэта таксама пра тое, гэты спеў. Да, у кожным чалавеку скрыты неверагодны патэнцыял, яго трэба проста раскрыць. А раскрыць можна па прыкладу Марыі, цалкам сябе аддаць Богу. Дзякуй вялікі за цярпенне, то, што нас да канца праслухалі, і спадзяёмся, сустрэнемся на зямлі Марыі наступны раз праз месяц. Хвала Езусу Хрысту. Хвала навекі. Терра Марія, шляхам легіянера Марыі.